15 сутак. Учатырох з музыкамі гурта «Рэха» мы правялі 15 сутак у зняволенні. Каб асэнсаваць час за кратамі, я вёў дзённік падзеяў, уражанняў. Замест уступу хачу зрабіць зноску для чытачоў з органаў. Успрымайце, калі ласка, гэты тэкст як літаратурны экзерцыз, а не як доказную базу. 7 лістапада адбылося затрыманне. Мы яго прачувалі. Шэраг нашых знаёмых, калегаў, артыстаў ужо адбывалі адміністратыўныя пакаранні за выступы ў дварах. «Рэха» ледзь не штодня удзельнічала ў народных дваравых канцэртах. Музыкі спадзяваліся на лепшае, але разумелі – удача не бязмежная. На Нёманскай 4 жыхары сабраліся без сцягоў і лозунгаў на урачыстае адкрыццё насценнага малюнка, які быў зацверджаны, узгоднены з жэсам. Публіка была цудоўная. Дзеці танчылі, дарослыя падпявалі, нам шчодра адудзячылі, уручылі самаробнае печыва, кветкі. Калі выязджалі са двара, на таксоўцы машыну пераняў стылёва апрануты ў цывільнае мужчына. «Стаяць, міліцыя!» Тэлефоны на сядзенне. З 2 вялікіх бусаў падбеглі амапаўцы ў балаклавах, хто з аўтаматам, хто без. Калі нас у шпаркім тэмпе пераводзілі з таксі ў аўтобус, Лёка пры пагрузцы стукнуўся нагой аб парог. Загадалі сесці на падлогу, дарогай пачалі апытваць у даволі экспрэсіўнай манеры. Фізічнага гвалту амап не ўжываў, а дзьмутая пацанская агрэсія выглядала абсурдна і камічна. Быццам да дарослага чалавека ушчалі чапляцца школьнікі-хуліганы. Непрыемна, страшна і смешна. «Эфіоп, колькі вам заплацілі? Ага, у вас печыва чырвона-белае. Эфіоп, а ты ў арміі служыў ці не? А знаеце вашых дружочкаў крамбамбулю?» Мацюкі, гопніцкія наезды сыходзілі ад наймалодшых 20гадовых удзельнікаў групы захопу. Старэйшыя ж амапаўцы дарогай паводзілі сябе больш стрымана. У Руусі Фрунзенскага раёну была падобная сітуацыя. Міліцыянты, якія захоўвалі сябе карэктна, выгадна адрозніваліся ад недалужных калегаў, што пад'ялдыквалі, мацюкаліся, кідалі домру аб падлогу, быццам вартыя жалю злыя дзеці, на якіх і форма сядзела неяк асабліва няўклюдна. Не ведаю, як усе гэтыя розныя супрацоўнікі ўжываюцца, церпяць сябе ў адных кабінетах. Агульны матыў і Руусу, і акрэсціна – «Што ж вам усім дома не сядзіцца? Грайце канцэрты ў сваіх кватэрах». І сапраўды, магчыма, грубая раздражнёнасць супрацоўнікаў органаў палягае ў неймавернай колькасці затрыманых людзей. Камеры поўныя дактарамі, бізнэсоўцамі, артыстамі, інжынерамі, праграмістамі, беспрацоўнымі пенсіянерамі, студэнтамі. Акрэсціна, асабісты дагляд. Ланцужок з крыжам трэба здаць на захаванне. Я спяшаюся, таму ніяк не магу адчапіць карабін. «Не хвалюйся», кажа міліцыянт, усміхаецца і дапамагае. Мінімалістычны функцыянал, жоўтыя сцены, карычневая драўляная падлога, туалет, ДСПшная лава, стол, металічныя ложкі. Спачатку нас размясцілі ў камеру на 4 месцы. Сядзець разам усім гуртом – гэта вялікая ўдача. Даўно маральна рыхтаваўся да арышту, таму ўся гэтая сітуацыя выклікала своеасаблівую палёгку, як правільны акорд у канцы музычнай фразы. На калідоры лаюцца, перабрэхваюцца між собку супрацоўнікі з канвою. 4 вязня, 5 пратаколаў, некага не могуць далічыцца. Дыялог хлопцаў густа перасыпаны мацюкамі. Відаць, адзін да аднаго міліцыянты ставяцца яшчэ з большай варожасцю, чым да затрыманых. А 10-й прымружваюць святло, адбой. Можна раскатаць матрас і легчы спаць. А 6-й раніцы святло запальваецца ярчэй. Трэба хуценька падняцца і скруціць матрас. У вакенца дзвярэй перадалі туалетную паперу. Ура, можна жыць. Запрацавала выцяжка. У камеры пачало з'яўляцца болей паветра. Перастае сціскаць скроні. На сняданак каша і салодкая гарбата. Нядзеля. Наладжваем побыт. Ігар і я пачуваемся добра. У Кустуся баліць галава. У Лёні праблемы з нагой. Жартуем, размаўляем. Я інтраверт, у дэпрэсіі. Мне доўга сярод людзей цяжка. Але вас, хлопцы, пакуль што не хочацца задушыць. Прызнаецца басіст Костя. «А мне вусцішна», кажа Лёня. «Я мушу дачцэ казку чытаць, а не тут сядзець. Як жа цесна, усё цісне. Мы ж для дзяцей гралі, завошта нас сюды?»
Лёка вольналюбны, лясны, добры, пяшчотны, уразлівы чалавек. Найбольш востра з нас перажывае зняволенне. На абед у вакенца камеры перадаюць суп, кампот, кашу з рыбнай котлетай і 2 боханы чорнага і белага хлеба. Напэўна, каб мы маглі сабе шахматы зляпіць. Ежа мне падабаецца, так карысна і рэгулярна не харчаваўся ніколі. Але няма куды траціць спажытую энергію і не хапае піцця. Кубак гарбаты зранку, кубак кампоту ў абед. Таму порцыі кашаў абмяжоўваю, мяса адразу выкідаю, ад вячэры адмаўляюся. 13 рублёў 50 копеек. Столькі каштуюць адны сотні ўтрымання на Акрэсціна. Санаторый, прафілакторый. Дзякуй Богу, не трапіліся сюды ў жніўні пад гарачую руку. Падымаюць уначы з рэчамі на выхад. Рэха перасялілі ў двумесную камеру і выдалі 1 матрас на ўсіх. Відаць, не хапае месца на Акрэсціна. Значыць, на маршы затрымалі шмат народу. Начую на падлозе. Час цячэ марудна. Гуляем у словы, медытуем, я малюся, раблю зарадку, вучымся прысядаць на адной назе. На калідоры пачынаюцца суды праз скайп. Суцішваемся і прыслухоўваемся. Затрымалі ля гандлёвага цэнтра, ішоў купляць зарадку для тэлефона. Не крычаў, не пляскаў. 15 сутак. Ішоў пратэставаць супраць беззаконня. 15 сутак. Затрыманы, значыць, вінаваты. Назаўтра судзілі і гурт рэха. Мяне першага адканваіравалі ў асобны кабінет. Пасадзілі перад ноутбукам, у экране з'явіўся адвакат. «Андрэй, вас не білі? Як сябе адчуваеце?» У зале суда пабачыў маці і сваю Ганначку. Пачуў гоман падтрымкі. Адвакат добра рабіў сваю справу. Знайшоў сведку з канцэрту, спрытна апытаў беднага амапаўца. Якое добрае беларускае вымаўленне ў шматлікіх міліцыянтаў. Адчуваецца, што людзі прыехалі з вёсак і не паспелі страціць дзеканне, цеканне ды іншае аканне-яканне. Адвакат паказаў відэазапіс з выступу рэха, прадставіў маё пасведчанне творчага работніка, пенсійнае пасведчанне маці і бабулі. І ў нейкі момант я пачаў хвалявацца, што калі мяне выпусцяць, а музыкаў пакінуць. Але ўсё скончылася добра. Вырак, як і ў маіх сяброў-дружочкаў, 15 сутак. Пасля прысуду стала яшчэ лягчэй. Са спакойнай душой клаўся спаць, як уначы зноўку прагучаў загад. Паўлёнак і Лісецкі з рэчамі на выхад. Цікава, Кастуся і Лёню пераводзяць у іншыя камеры ці этапуюць у Жодзіна, Бабруйск. У сераду мы з Ігарам радаваліся жыццю. Акардэаніст прызнаўся, што даўно хацеў патрапіць у вязніцу. Дзеля цікавасці. Я з ім пагадзіўся. Дзякуй Богу за гэты час, час маіх улюбёных заняткаў, думання думак і сузірання быцця, з перапынкамі на туалет, абед, мыццё ў кране. «Устаць!» – скамандаваў малады міліцыянт. Прыадчыніліся дзверы, на парозе мы пабачылі ахоўніка ў фуражцы, мужчыну ў гарнітуры і бацюшку з сівой барадой. Прагучала пытанне: «Чаго вы патрабуеце ад праваслаўнай царквы?» Паглядзець 10 секундаў на новых цывільных людзей па той бок сцяны ужо было свята, але я наважыўся папрасіць яшчэ і малітоўнік. Брама з лязгатам зачынілася, а праз вакенца нам пачалі перадаваць шкарпэткі, мыла, зубную пасту і малітоўнік. «Издание Варшавской митрополии 1957 года, перепечатанного в Белостоке». Каша і гарбата, лесвіца Якова. Памыўся ў кране, сядзі, асягай сябе. Лілей сярод черня жонкі Саламонавы. Далёкі смех жанчынаў, што сустракаюць сясцёр з маршу ля брамы Акрэсціна. Падзіву годны танец дачкі Ірыдыяды. На калідоры пошчак абцасаў маладой наглядчыцы. Голас яе, як зорка палын, горкі і звонкі. «Нассу табе ў рот!» Ці то пагражае, ці то абяцае міліцыянтка некаму па тэлефоне. Адсутнасць падзеяў, наяўнасць часу скрыўляюць шляхі майго дзённіка. У чацвер міліцыянт, который нармальны, прынес нам перадачы і сам парадаваўся за мяне ды Ігара. Увечары выдалі матрас. Больш не давядзецца туліцца на падлозе. Найвялікшы скарб у пасылцы з дому – нататнік і асадка. Маю на чым пісаць, маляваць і камера, не камера, а працоўны кабінет. Раніцай забралі ад мяне Ігара. Застаўся сам адзін у двумеснай 2×4 камеры. А ў жніўні тут, як свечкі, душылася, тулілася, стаяла 2 дзесяткі беднага люду.
Бывае добра быць чалавеку аднаму. Пішу ў перасланы нататнік свае ўражанні, малюю малюнкі, стрыжань няўмольна сканчваецца. Хвалююся, як жа далей тут існаваць без справы. Ніколі не думаў, што асадку можна спісаць за суткі. Божа, памнож цудоўным чынам чарнілы ў стрыжні. Адчыняюцца дзверы, з клункамі зарослы, зацёганы, уваходзіць новы сусед. Вызначаем яму верхнюю шконку і ніжнюю паліцу ў тумбе. 21 дзень сяжу, ля пад'езду упікнуў ціхароў, што зафарбоўвалі мурал. Злавілі, перадалі амапу, з русу на Акрэсціна ў карцер. Сказалі: «Раз ты змагар, дык і будзь змагаром да канца». Я не змагар, я студэнт, дамоў хачу, да матулі, да дзяўчыны. Вадзілі на 4-й паверх, для БТ прызнання здымалі. Адседзеў сваё, а мяне на выхадзе зноў у РУС і пратакол аб непадпарадкаванні складаюць. Быццам бы патруль мяне для праверкі дакументаў спыніў, а я супраціўляўся. Як жа я мог патрулю супраціўляцца, калі на Акрэсціна ў гэты час сядзеў? Малады сукамернік падарыў мне асадку, выплакаўся, нажаліўся і заснуў на верхняй шконцы юначым сном. Халера, інтэрнэт адрубілі, толькі думала ў тэлефоне пасядзець. Падслухоўваю калідорныя размовы аховы. Няма інтэрнэту, значыцца, плануецца марш. На тыдні абурана гулі машыны. Як жа тады добра было на душы. Кабета-валацуга праз усю ноч лямантавала і грукала ў дзверы. Яе сукамерніцам з маршу не пазайздросціш. П'яная жанчына трызніла, што едзе ў купе Мінск-Ліда і ўсё хацела выйсці. Мяне перавялі ў вялікую камеру на 6 ложкаў. Тут сядзяць нашыя людзі, бізнесоўцы, інжынеры, навукоўцы. Штовечар лекцыя пра старажытны Рым, раніцай зарадка, даклады пра будаўніцтва дому, бізнес. Сукамернікі мае мужчыны ад 22 да 48 гадоў. Усе сядзяць чарговы раз, усе моцныя і прыгожыя. Жыве Беларусь, галёкаюць за сцяной дзяўчаты. Іх прывезлі нядаўна. Мы, мужчынскай кампаніяй, дзелім стол з перадач, жартуем жарты, рагочам, як раптам на парозе начальнік Акрэсціна са світай. У чым прычына добрага настрою і смеху? Я вас аж у сваім кабінеце чую. Камфортныя умовы? Дык магу пагоршыць. Начальнік сыходзіць, а разам з ім сыходзіць і гарачая вада. Троху хварэю, дрэнна быць нядужым у вязніцы. Можа, кавід ці іншая трасца. Суседзяў маіх затрымлівалі і ўтрымлівалі ў Русі куды больш жорстка, чым музыкаў. Таму маё прызнанне, што малюся і за міліцыянераў, і за амап, хлопцы ўспрымаюць неадназначна. А я распавядаю пра хрысціянства і пра тое, што гэтых бедных службоўцаў, баевікоў асабіста мне дужа шкада. Павесілі на сцяну артыкул з нейкай газеты пра садызм. Цікава паглядзець на рэакцыю аховы. Інтэлігентны інжынер кажа: «Лепей зняць». Ён летам быў збіты і бачыў, як збівалі навокал людзей за тое, што іх суседзі енчылі. Білі не тых, хто падаваў голас у перапоўненым аўтазаку, а тых, хто быў бліжэй. «Яшчэ раз нешта на сцяну павесіце, пальцам падцярацца будзеце! Уркі, марш у норку!» Шалее на ранішняй праверцы міліцыянт. «Будзеце вешаць газеты на плошчы пераменаў! Ці, можа быць, вас там будуць вешаць!» Ого, як яго бамбанула. Значыцца, справы нашы нядрэнна. Мы ціха пераміргваемся ў камеры. Падыходжу да вакна. Праз шчыліну крыху відаць прыватны сектар, за ім далёкія 9павярхоўкі. На шэрай сцяне аднаго з дамоў урачыста вылучаецца бел-чырвона-белы сцяг.